Франциск Скорина в 1522 году издал в Вильнюсе, первые в Великом княжестве Литовском, книги на национальном языке. Да? Вот, на каком языке не написано. Ну вот тады спадарожніцай яго жыцця была Маргарита, таму што Маргарита была жонкою Юрія Адверніка, які быў фундатарам дзейнасці Скарыны ў Празе. У іх нарадзілася двое сыноў, Францішак і Сімеон. І Сімеон загінуў у пажары, і, магчыма, ён загінуў у пажары разам са сваёй маці. Цяпер мы некалькі слоў скажам пра Маргариту Адвернік, жонку Франциска Скарыны. Яе выяў таксама не захавалася, і таму я вот рызыкнуў взяць некалькі для ілюстрацыі некалькі гравюр Скарыны, калі ўявіце, лічуць дагэтуль некаторыя скарыназнаўцы, што, магчыма, Скарына быў аўтарам ці суаўтарам і гравюр да сваіх кніг, то вельмі цікава паглядзець на жаночыя вобразы, а раптам тут дзе-небудзь зашыфраванае аблічча і вот Маргариты Адвернік, з якой Скарына быў знаёмы яшчэ да іх шлюбу, таму што Маргарита была жонкою Юрія Адверніка, які быў фундатарам дзейнасці Скарыны ў Празе. Юрий Адвернік быў, як я ўжо сказаў, адным з мецэнатаў Скарыны разам з Якубам Бабічам. Багаты Веленчук, мураваны будынак меў недалёка ад ратусы на вуліцы Нямецкай, гэта цяпер Вокічу, што ў перакладзе таксама нямецкая, ў перакладзе з літоўскай мовы. Калі Скарына каля 1522 года приехал у Вільню і адчыніў там у доме у другого свайго мецэната, уже згадана тут Якуба Бабіча, вот эту друкарню, там цяпер это на этом будынку, які таксама захаваўся на вуліцы Дзеджоі. Дом 19, будете у Вільні, вот будете ісці Дзеджоі, это вялікае ў перакладзе. Дом 19, звярніце ўвагу, там будзе вісець эта шыльда. Ну і тады ўжо Юрий Адвернік быў у лепшым свеце. І Скарына вот узяў шлюб з Маргаритай. Тады ў Вільні, нагадаю, ён выдаў малую падарожную кніжку і апостала у 1522 годзе, і праз некалькі гадоў апостал выйшаў. Ну вот тады спадарожніцай яго жыцця была Маргарита. У іх нарадзілася двое сыноў, Францішак і Сімеон. І Сімеон загінуў у пажары, і, магчыма, ён загінуў у пажары разам са сваёй маці вот у 1530 годзе, калі амаль уся Вільня выгарыла. Ну а Сімеон шчасліва все-таки выжыў, і потым таксама мы яго сляды бачым у Чэхіі, куды сам выехаў Францішак Скарына. Вот, пасля гэтых сваіх клопатаў у сталіцы Вялікага княства Літоўска. Мне тут згадаўся, это невялікае, не лірычнае адступленне, згадаўся падручнік па гісторыі Літвы на расійскай мове. Я прачытаў пра тое, што Франциск Скорина в 1522 году издал в Вильнюсе, первые в Великом княжестве Литовском, книги на национальном языке. Да? Вот, на каком языке не написано. Ясно, что литовский школьник, но разумел, что это на литовской мове. Да? Это я книги вот выдал. Но это так. Вот еще таки один лёс, ну и некалькі яшчэ лёсаў з таго часу. Ну, теперь будет вот наша героиня Барбара Радзівіл. Это я прыжыццёвы портрет.